Хей-хей-хей! Вітаю вас, паважанае спадарства! Вы знаходзіцеся на канале Варвайская Астра, разам з вами Максим. І як вы думаеце, ці можа 9гадовы хлопчык у танках атрымаць 8 фрагаў, знішчыць, зацягнуць бой, атрымаць больш за 3,5К дэмэджа на 5-м узроўні і пры гэтым мець статыстыку 47% перамог. Я таксама бы не паверыў, калі бы мой брат Мікіта не паказаў мне бой, які ён згуляў літаральна вось учора. Я проста ў шоке. Ён атрымаў медаль, зараз скажу, Рэдлі Уолтэрса на 5-м узроўні, згуляўшы на КВ-1. І я проста не магу вам не паказаць гэты бой. Гэта неверагодна, да, але вось такім чынам невялікія гульцы, якіх не вельмі вялікі працэнт перамог, тым не менш могуць атрымліваць гіганцкія дэмэджы. Я ў шоке. Да бою. Может порваться.
порваться.